Расія сёння раніцай паведаміла, расійскія медыі сёння раніцай афіцыйныя дзяржаўныя паведамілі пра тое, што Расія падтрымлівае зварот Беларусі, каб сабраць Раду бяспекі ААН датычна гэтага аўтобуса, который быў пашкоджаны, так, заатакаваны, невядома як, чым у Бранскай вобласці ў Расіі. І толькі напрыканцы дня Беларусь пацвердзіла сам факт таго, што яна такі зварот у Раду бяспекі зрабіла. Тут розныя, так, могуць з'явіцца інтэрпрэтацыі такога, так, што, можа, это расіяне так насамрэч зрабілі эту заявку, так, для Рады бяспекі, а не мы. Як вы чытаеце гэтую сітуацыю вот, на дыпламатычнай мове? Што гэта можа значыць, што беларусы так насамрэч не хочуць ісці на гэтую эскалацыю з этой Рады бяспекі ААН, а Расія іх туды цягне? Ці гэта такая разыграная адмысловая сцэнка, каб што беларусы ж цяпер не могуць нібыта сварыцца з суседзямі, то вось так па-ціхаму? Я тут бачу читаю две рэчы. Першая тэхнічная, тому што каб сазваць Раду бяспеку ААН, это можа зрабіць заклікаць адзін з 15 чальцоў Рады бяспекі ААН. Ну, Расія з'яўляецца сталым чальцом Рады бяспекі ААН, то бок яна фармальна, як адзін з іншых чальцоў, мусіць як бы гэта склікаць, да? То бок тут можна прачытаць і пэўную тэхнічную рэч, што калі звярнуўся Беларусь, трэба, каб была падтрымка ад аднаго з 15 сябраў, і вось адзіны, напэўна, які можа гэта падтрымаць, это Расія. А другі, так як вы адзначылі, я думаю, што тут Расія будзе разам з лукашэнкаўскім рэжымам спрабаваць зыграць як бы добрую міну пры кепскай гульні, перакласці і адказнасць, і фокус, і наогул там сітуацыю з этой трагедыяй, якая здарылася з аўтобусам, да, то бок перакласці адказнасць і з рэжыму Лукашэнкі, чаму гэты аўтобус паехаў, да, праз тэрыторыю, там, дзе блізкую да ваенных дзеянняў, і інфармацыю, якую даваў украінскі бок, што гэта насамрэч як бы расійская аперацыя, да, спецаперацыя. То бок я думаю, што тут будуць яны спрабаваць як бы разыграць сваю такую карту. Вось, але агулам, што я назіраю за апошнія тыдзень, напэўна, пасля вось ультыматуму і перад, это все ж таки дзеянні рэжыму і асабліва так званага МЗСу, яны вельмі хаатычныя, супярэчлівыя. Бачна, што МЗС, напэўна, не мае самай як бы апдэйчнай інфармацыі, таму з аднаго боку мы бачым і Лукашенко, зрэшты, таксама, то ён абражае Зеленскага, то ён выбачаецца перад ім, то як бы мы бачым вось заявы гэтага Дабкюнаса, да, прадстаўніка пра АБСЕ, з такой вось моцнай, з такім моцным наездам, да, і крытыкай, такой хамскай досыць у бок Зеленскага, то потом яны прыбіраюць гэта. То бок бачна, што тут пасля таксама Рыбакоў ён не выступае у ААН, калі ідзе абмеркаванне па Украіне, склікаецца асобна, бачна, што все ж таки зараз няма нейкай сінхранізацыі, нейкага яснай стратэгіі дзеянняў. Бачна, што і Лукашенко, і МЗС, яны ў паніцы. І вось гэты украінскі вектар і тое, што Украіна размаўляе з пазіцыі сілы, вось, і дабіваецца сваіх результатаў, вось, я думаю, што гэта вельмі вялікую паніку стварае як унутры сістэмы, так і для Лукашэнкі, да? Таму менавіта ён зараз едзе размаўляць, кансультавацца з Пуцінам, і яму прыйдзецца, як вось этой вужаке на патэльні, спрабаваць як бы дамаўляцца і выгандліваць для сябе найменш кепскі сцэнар. Бо любыя сцэнары зараз для яго выглядаюць досыць такімі непростымі, да, знаходзяцца пад ціскам як Украіны, гэтак зразумела не то, што ціскам Расіі, але ён сам як бы сябе ў гэтыя абдымкі, да, імперскія закінуў цягам апошніх 30 гадоў. Вось, таму зараз у яго сітуацыя вельмі складаная, вельмі непростая, і гэта таксама адбіваецца вось на такіх заявах і ведомственных выступах, рашэннях. Спадар Дзяніс, я б хацела ўдакладніць, на вашу думку, калі гаворым пра гэтае паседжанне Рады бяспекі ААН, гэта будзе міжнародная пляцоўка, на которой ізноў жа прагучыць версія афіцыйная і датычна аўтобуса з беларускімі дзецьмі, і таксама збіраюцца падняць пытанне гатовасці Украіны наносіць удары па тэрыторыі Беларусі. Менавіта так заявіў прэс-сакратар МЗС Беларусі Руслан Варанкоў. Чаго можна спадзявацца ад гэтага паседжання з улікам таго, што там будзе агучана? Ну, я думаю, што рэжым будзе чакаць, безумоўна, выставіць сябе ва ўсёй сітуацыі ахвярай, змясціць увагу агулам міжнароднай супольнасці з уласнай адказнасці, з адказнасці рэжыму.
у саўдзеле ў гэтай вайне. Вось і прадставіць, я думаю, будуць спрабаваць, асабліва Расія, безумоўна, прадставіць Украіну як тую краіну, якая нібыта эскалюе, якая нібыта правакуе такога міралюбіўнага партнёра Пуціна як Лукашэнку. І вось я думаю, што адказ Украіны будзе досыць такім як бы і супольнасці цвярозам, адкрытым, і зноў-такі з пункту гледжання зразумела, што гэта задача і беларускіх дэмакратычных сілаў, і беларусак, і то, што мы размаўлялі з прэзідэнтам Зеленскім, зрабіць усё магчымае, каб беларусы і Беларусь не былі як бы поўнасцю ўцягнутыя вось у гэтую вайну. Зразумела, што гэта улічваючы все антываенныя настроі беларусаў, гэта вельмі важна. Але таксама не трэба забываць, што Украіна знаходзіцца ў стане вайны, і зноў-такі згодна з артыкуламі статута ААН, 51, здаецца, калі не памыляюся, пра самаабарону, то бок яны могуць бачыць беларускую інфраструктуру як легітымную ваенную мэту. Таму менавіта зараз Лукашенко разумее сур'ёзнасць вось гэтага і ультыматуму, і менавіта з гэтым звязанае адключэнне рэтранслятораў. Але я думаю, што зараз Украіна таксама працягне вось эту рыторыку і сваю як бы палітыку па тым, каб все ж таки дабівацца іншых рэзультатаў. Таму тут паказвае, што калі размаўляць Лукашенко з пазіцыі сілы, гэта дзейнічае і працуе. То бок не апошні ультыматум мы чуем з боку Кіева, ці як сёння Кіев удакладніў, спадар Чарнагор удакладніў, это прадстаўнік. Да, не зусім ультыматум, правда, да. Што гэта публічнае патрабаванне было, так? Што але гэта не апошні, так? Спадар Денис, апошняе пытанне, у нас вельмі мала часу застаецца, калі можна на яго коротка адказаць, бо я не знаю, як коротка яго задаць нават. Так, апошні, мы забылі зусім ужо, што там з амерыканскім дыялогам, з вызваленнямі беларускіх палітвязняў. Пры гэтым апошнімі днямі, учора, у адзін дзень, мы пабачылі, што дзяржава беларуская цэлую кампанію арганізавала па тым, што нібыта суседзямі у нас паляпшаюцца адносіны. Тут раптам выступае і памежнікі ў горадні, которые кажуць, што з палякамі у нас все цяпер добра. Тут раптам МЗС выходзіць з новай дыпламатычнай ініцыятывай запрасіць у лясы беларускія і балоты жыхароў памежжа так украінскага, што могуць, як і раней хадзіць так, збіраць гэтыя рэчы. І мы ведаем, што паляпшэнне адносінаў з суседзямі – это адно з галоўных умоваў, которые выставляў Вашингтон для Менску, для того, каб вся эта сделка нейкім чынам запрацавала. То бок, з аднаго боку мы бачым вот реалізацыю гэтага, так? Ці это значыць, што сапраўды сделка усцяж рыхтуецца, дыялог працягваецца, кол хутка будзе ў Менску, палітвязні выйдуць на волю. Ці все-таки гэта не толькі пытанне ЗША і канкрэтна дыялогу праз кола, а можа больш пазіцыя іншых гульцоў Китая, там, еўрапейскага звязу па тым, і Украіны цяпер, як мы бачым, па тым, каб Беларусь не была той тэрыторыяй, которая нясе там нейкія пагрозы бяспекі не толькі датычна Украіны, там Расіі, але ўсіх суседзяў. Паспрабую коротко про суседзяў. Пазіцыя краін суседзяў Беларусі застаецца паслядоўнай, прынцыповай. Тут няма ніякага прарыву ў адносінах паміж рэжымам і там Літвой, Польшай ці Латвіяй. Так, ёсць пэўныя фактары. Напэўна, напрыклад, бачна, што зараз там, кажучы пра міграцыйны крызіс, як бы там значна меншыя лічбы на якіх мігрантаў, якіх дасылаюць, але балёны так ці іначай все адно нават там некалькі тыдняў таму лёталі. Таму тут як бы мяч на баку Лукашэнкі, і Еўропа і суседзі глядзяць на комплексныя дзеянні, глядзяць на тое, што будзе наступным крокам, да? То бок не такім тэхнічным на ўзроўні там тыдня-двух, а ў больш такой даўгой доўгатэрміновай перспектыве. Вось, і таму тут як бы поўнасцю з тых размоваў, што мы мелі з еўрапейцамі і суседзямі, мяч як бы на баку Лукашэнку, і зараз яны як бы назіраюцца. І тут глядзяць, і па Украіне зараз зноў-такі у рэжыма большая частка ідзе зараз увагу на Украіну. Я не думаю, што яны могуць так шматвектарна граць і эскаляваць з Еўропай, пакуль не вырашыць з Украінай. Наконт Коула і ЗША гэта праца працягваецца, мы знаходзімся ў сталым кантакце. Вось, як і ў мінулыя разы, кожнае з вызваленняў яно патрабуе вялікай працы, вялікіх перамоваў, шмат якія патрабуюць цішыні, і таксама гэта не самыя лёгкія перамовы. І таксама зараз яны знаходзяцца вось у гэтай стадыі, стадыі перамоваў. Мы будзем спадзявацца на як бы добры результат, але вы правільна і слушна адзначылі, што нармалізацыя стасункаў з рэжымам не можа адбыцца, калі не будзе нармалізацыі стасункаў не толькі з суседзямі, але і таксама з беларускім грамадствам, каб не былі спыненыя рэпрэсіі і не сажалі новых людзей, і як бы пайшлі дэмакратычныя працэсы таксама.